Ракаў гэта вельмі такая складаная, цікавая са складанай гісторыя мястэчка для Беларусі. Яно такое бандыцкае. Сярод выдатных ліцэістаў ёсць выдатныя лайналакі. Я хачу, каб мяне ведалі як беларуса. Прывітанне, я Сергей, Привіт, я Іра. і гэта падкаст Рака-Макафо. Яшчэ не падпісаліся, так хуценька падпісваемся на Рака-Макафо. Я б почала з мого улюбленого, з того питання, яке я перше хотіла задати. От Льоша робить подкаст про науку білоруською. Я деякі випуски там навіть послухала про оці ночні якісь там приколи з галюцинаціями, до речі, дуже цікаво було. І я пам'ятаю, я не знаю, це 20-й рік чи раніше, коли ваш так званий президент Лукашенко розказував, що білоруська мова така бідна, що там і термінів немає, і взагалі про науку не можна говорити білоруською, того от російська саме прекрасна мова для науки. Поясни нам або людям, які не слухають, чого він не прав, чого це не так. Ну, таму што ён не ведае беларускую, ён за сколькі там за 20 з гакам гадоў не навучыўся размаўляць па-беларуску, таму ён і не ведае. А так беларуская мова цалкам самастойная, і калі казаць пра мову навукі, то ў навуцы шмат тэрмінаў, якія прыйшлі з іншых моў, і гэта не перашкаджае нам. Больш за тое, я навучаўся ў беларускамоўнай школе. У мяне была там матэматыка, хімія, біялогія, ўся па-беларуску, і дагэтуль у нас існуюць беларускамоўныя школы. І памятаю, як зараз, калі я прыйшоў ва ўніверсітэт, это быў фізычны факультэт, і там выкладанне было на расейскай, я першыя паўгады нават не разумеў, што адбываецца. Там вышэйшая матэматыка, нейкія там дзяліцелі, яшчэ нешта такое, я не разумеў, што адбываецца. І я вельмі зайздросціў маім сябрам з іншага факультэту, у якіх матаналіз выкладаўся па-беларуску. Не знаю, не ведаю, як... Так. Я не ведаю, як зараз ці засталіся такія выкладчыкі, але ёсць выкладчыкі такія, якія аматары, якія ўсе свае курсы цалкам перакладаюць на беларускую мову. Гэта і матэматычны аналіз, і лінейная алгебра, і астраномія. У нас была астраномія па-беларуску. Таму тут няма ніякіх перашкод. А чому тоді ти наразі проходив? Да? Ну, от якщо ти кажеш, що були білоруськомовні школи, і ти навчався, і все ок, чому люди на це велись? Чи вони не велись, це просто він ротом своїм це казав, але це все просто так... Ну, давай так, хто вёўся на гэта? Беларусы, напэўна, на гэта не велись, таму што яны бачылі гэта. У нас у вёсках, калі я быў малы, у вёсках заўсёды было беларускамоўнае навучанне. Там у мяне сястра, яна малодшая мяне на 10 гадоў, яна таксама ведае, што беларускае было на навучанні Беларусі было. Тое, што замежнікі не ведалі, ну так, напэўна, таму што у нас цалкам контент на беларускай не тое, каб шмат было. Людзі наогул шмат хто не ведаў, што беларуская мова ўвогуле існуе. Вось. А тое, што там Лукашенко з тэлевізара кажа, ну, гэта проста дзелім на 0 і атрымліваем тое, што ёсць на самой справе. Блин, на 0, я думаю, нельга дзеліць. Ну, гэта як гэта будзе? Не... На 0 можна дзеліць, але будзе нешта незразумелае, скажем так. Невызначнасць будзе. Нешта новае, хоць я даведаўся тут падчас запісу. Мне зараз могуць, канешне, накідаць, але там ёсць розныя доказы, з адных доказаў нельга, з другіх можна, але гэта не сутнасць у гэтым. Сутнасць у тым, што беларуская мова ёсць, яна існуе, яна ёсць у навуцы, яна ёсць у культуры, яна ёсць паўсюль, і нейкіх выкшталцоных словаў, якія мы не можам зразумець, як перакласці з расійскай, да і халера з расійскай, з ангельскай перакладзем, возьмем сабе, пазычым. Чаму не? Ясно. Ну, тоді розкажи, може, давай почнемо спочатку. Ти кажеш, що ти навчався в білоруськомовній школі, а далі, я так розумію, ви всі пройшли через ліцей, бо кого я не зустріну, всі мені кажуть, що вони вчились в ліцеї БДУ. БДУ, Що це за ліцей? Чого всі там вчились? Так атрымалася. Ну, тут кантэксту трэба крышачку дадаць, бо будуць не толькі беларусы слухаць. Ліцэй БДУ, на жаль, зараз не існуе. Ужо, можна сказаць, афіцыйна. Ён называецца інакш, і там усё па-іншаму. Калі я навучаўся, і калі Сергей навучаўся, ўсё ж такі гэта было месца, дзе нам
прышчэплівалі прышчэплівалі каханне і любоў да бацькаўшчыны, скажем так. Гэта было адзін з накірункаў, які праглядваюцца. Канешне, мы там яшчэ і навучаліся. І ў прыватнасці ліцэй лічыўся на той момант, ну, напэўна, адной з лепшых навучальных у Беларусі. Усе алімпіяднікі ішлі ці ў ліцэй, ці то там літаральна ў некалькі школ, якія былі заточаны там пад фізіку, пад матэматыку. Ліцэй заўсёды займаў нейкія першыя месцы на ўсіх гэтых алімпіядах, усіх спаборніцтвах. І таму, скажем, усе вумныя туды імкнуліся. І, на жаль, ужо пры мне было такое, што ўсе блатныя таксама туды імкнуліся. Ну, на мой час тое самае было. Што Ну, вось, там было такое раздзяленне. Да, разумныя. Я І не хочу сказаць, багаці. што я быў разумны, але былі людзі... Гэта якія там- важна. Да. Гэта важна, таму што ў гэтую установу можна... У нас у Беларусі, ну, я не сустракаў такога, каб трэба было даць на лапу, каб пайсці ў той жа ліцэй. І ты мог быць не самым разумным, але проста добра здаць уступны іспыт, прайсці і навучацца сярод разумных людзей. Я быў адным з такіх. Я ўвогуле не паступіў у ліцэй, у мяне там цікавая гісторыя. Я рыхтаваўся цэлы год з рэпетытарамі. Мяне, дзякуй маёй маці і бацькі, яны даведаліся. Я сам з вёскі, і я не ведаў, што ёсць такая установа ў Менску. А мае бацькі яны даведаліся, і яны мяне мэтанакіравана трэніравалі, каб я туды папаў. Я не тое, каб вельмі добра навучаўся. Ну, я добра навучаўся, але для вёскі. Для вёскі там у вёсцы лёгка быць добрым. У школе проста трэба наведваць усе заняткі і чытаць тое, што табе кажуць. І я трэніраваўся, вучыўся, хадзіў да рэпетытараў, і ў выніку я не здаў іспыт. Я не паступіў, мне не хапіла там аднаго ці сколькі балаў. Але на другі дзень, пасля таго, як ужо пачалося навучанне, нам патэлефанавалі і сказалі, што адзін чалавек забраў дакументы з ліцэю, і я якраз на яго месца трапляю. Офігеть. І так, і там все вельмі весела склалася, бо у гэты жа час адбываліся алімпіяды па інфарматыцы, наколькі я разумею, беларускія ці міжнародныя нават. І адзін з алімпіяднікаў, які павінен быў жыць у дорматоры у інтэрнаце, так. І ён не прыехаў. Ну так, мы называем гэта інтэрнат. Ён не даехаў. А я, як з вёскі хлопец, я павінен быў жыць у інтэрнаце. І карацей, мне кажуць, што ты паступіў, таму што дакументы адзін хлопец забраў, і ты едзеш у інтэрнат жыць. Але ў інтэрнаце ўсе месцы былі розданы, і вось не было вольнае толькі месца гэтага алімпіядніка. Алімпіяднікаў звычайна ў нас селілі разам. Атрымліваецца, мяне селяць у пакоі з алімпіяднікамі. Артём Маргуноў, алімпіяднік, міжнародец па біялогіі, і яшчэ два хлопцы-філолагі. І я ў першы ж дзень прыязджаю ў гэты інтэрнат, мяне сустракаюць гэтыя алімпіяднікі, яны кажуць, што яны алімпіяднікі. Яны без зоркі ў галаве, але проста, вось мы тут алімпіяднікі, жывем ужо другі год. І я такі, я папаў, канешне. Аляксей з вёскі, які там па фізіцы на раёнке, максімум другое месца, і то... Але потым апынулася, што гэта былі вельмі выдатныя людзі, шмат з якімі мы дасіх сябруем, нават жывем побач, вось з Артёмом, з якім я пражыў год у адным пакоі, мы дасіх сябруем і жывем у Вроцлаве абодва. Ён мяне навучыў піва першы дзень піць у ліцэі. Вось такія алімпіяднікі былі крутыя. І гэта праўда. Я трапіў у ліцэй. Это праўда. Першы раз таксама у ліцэі, там, сярод самых лепшых школьнікаў, все першы раз каштуюць піва. І ты такі, я з'язджаў са сваёй вёскі, каб не піць піва, а тут прыязджаю, і яны такі... На рэчцы у нас рака была. Я не ведаю, у вас, Сергей, уже была река ці не было? Конечно. У нас быў такі рух адраджэння ракі, там все ліцэісты збіраліся кожны дзень амаль і камунікавалі, скажем так. Да. 16-гадовыя. Так і кажы, чо ты, квасу. Але ў ліцэі было навучацца мне хлопцу з вёскі, і там такіх шмат насамрэч было, проста людзі, якія, добра здалі іспыты, якія маглі вучыцца, і навучацца было складана. Канешне, пасля вёскі, калі ты там шмат чаго не робіш, каб быць лепшым, а тут у цябе, усе лепшыя за цябе, і настаўнікі таксама намагаюцца табе гэтыя веды. Карацей, у меня там у школе была азнака сярэдняя, 9,5 з 10 у ліцэі. Ліцэй я скончыў 7 ці з 8. Але у выніку
установа настолькі добрая, што мы пасля ліцэю нават не хадзілі да рэпетытараў, каб папасць у універсітэт. Нам там вельмі добра выкладалі усе прадметы. І мы проста пайшлі і здалі свае ўспыты. Я паступіў на фізфак і не ведаў ніякіх праблем. То бок навучалі там вельмі добра. І праз гэта недарма гэтая установа лічылася самая лепшая. Нават да сіх у мяне самыя такія блізкія сябры, яны засталіся менавіта з інтэрнату ліцэйскага, а не з універсітэту. Такая ж Ти самая розказуєш історія. прям про мої шкільні роки. У мене теж був ліцей, куди теж поступали по іспитах, і теж були розумні і багаті, і теж дуже таке жорстке навчання було, і я теж прийшла зі школи, де я була краща, а потім тут всі кращі, і це стрес. Ну, коротше, прям... Ну, тому ти розумієш. Да, я розумію цю дитячу травму. Не, І ну, што цікава, у ліцэ... Так, я могу соло просто весь подкаст затащить, вы меня я просто перебиваете. хотел додать только то, что Лёша сказал только что ліцей ще вельмі цікавы тым, что там акрамя вось такой хардкорнай вучобы была атмасфера свабоды. Умоўна, я ўпершыню пасля таксама сваёй вясковай школы побачыў, што настаўнікі з табой могуць быць на роўных. Яны не глядзяць на цябе як на нешта, што пад імі, але размаўляюць з табой на роўных, жартуюць з табой на роўных, гуляюць з табой у футбол на роўных. Вот, займаюцца там, не ведаю, спортам, ходзяць у паходы і так далей, і так далей. І гэта таксама такая была адмысловая рэч, ліцэйская, я б так сказал. Ставьте подобайки, комментуйте, подзяліцеся подкастом сябрамі. Мы упэўнены, што камусьці баліць так, як і нам. Ты з вясковай школы, ты з Ракава, ці з-пад Ракава, адкульсьці там. Так? Ну, я з хутара, які належыць да Ракава. Там 13 домікаў у нас было. Ну, вучыўся ў Ракаве, так. Што ў цябе там засталося такога нематэрыяльнага, што цябе вот прыходзіць адразу ў галаву? Што ты ўзгадваеш, калі ты гэтае месца Ну, ўзгадваеш? гэта... Ракаў гэта вельмі такая складаная, цікавая, са складанай гісторыя мястэчка для Беларусі. Яно такое бандыцкае, там можна таксама цэлую лекцыю пра ракаў казаць. Ёсць нават кніга «Каханак Велікамядзведзіцы» Алеся Пісецкага, польскага пісьменніка, якраз пра ракаўскіх партызан пісаў. Мяне з Ракавам звязвае тое месца, дзе я вырас. Вось менавіта тое месца, бо нарадзіўся я не ў Ракаве, нарадзіўся я на Гомельшчыне, ў Петрыкаве, але ўсё жыццё пражыў у Ракаве. Ну так, палішук, можна сказаць. Але ўсё жыццё я пражыў у Ракаве, і я не асацыюю сябе з, як то мовіць, з ракаўчанамі, таму што Ракаў складанае месца на тое, каб прыжыцца. Там ты павінен быць у трэцім пакаленні, каб ты лічыўся ракаўчанінам. Але гэта не пра тое, што цябе там гнабяць ці неяк крыўдзяць, не. Але ўсё ж такі ў мяне ад Ракава засталася яго гісторыя, буйная гісторыя, якую я добра ведаю, я вывучаў. У мяне засталіся тыя мясціны, дзе я вырас, тыя лясы, тыя вёскі. Я ведаю літаральна кожны метр навокал Ракава, можа, на 20 кіламетраў, таму што мы аблазілі гэта, ўсё дзяцінства там правялі. І вось мясціны, яны, канешне, засталіся са мною. Я вельмі сумую па іх, скажем так. Гісторыя. Слухай, а табе моцна балела, калі вот ты даведаўся, што аднаму земляку нашаму далі цэлы ліцэй. Вот, а гэты земляк Фелікс Эдмундович Дзяржынскі. Табе балела, калі перайменавалі ліцэй? Яго ж перайменавалі учора, так. Ну да, Яго перайменавалі учора. Але тое, што ліцэй страчаны, было вядома ўжо даўно. Гады 2-3, як я ўжо, і не толькі я, там мои аднакласнікі, все разумелі, што ліцэй страчаны. Напэўна, з той самай навіны, калі ўсе даведаліся, што Нікалай Лукашенко будзе там навучацца, і праз тое, што настаўнікаў пачалі вельмі моцна там шчыміць, скажем так, по-другому гэта не назавеш. Таму, прыкладна, там 3 ці нават 4 гады таму ўжо было зразумела, што ліцэй скончыўся. Ось. Калі яго перайменавалі у Фелікса Дзяржынскага Эдмундавіча,
Гэта лагічна. А 2 тыдні да гэтага на ім павесілі плашку, што там Лукашенко дрэва сажаў. Ну, окей. Ну, Гэта не калі- тое месца, дзе я навучаўся. Да. Але ў маіх аднакашнікаў гэта падгарэла, пачалі там пісаць, перажываць, а у мяне акрамя сарказма на такія эмоцыі нічога не было, правда. Вот, Ну, таму што- ліцэй же гэта ў першую чаргу людзі, а не будынак, Да, правільна? да, Будынак да, змяняўся, а людзі застаюцца. Вось. Вот. Ну, тут, ведаеш, я бачу часта, што ў тых, хто вучыўся ў ліцэі да мяне, я навучаўся ў ліцэі 1 год. Усе вучыліся 2 гады, а мы Мгм. навучаліся 1 год. Таму я не магу сказаць, што я адчуваю менавіта да ліцэя нейкія вельмі цёплыя пачуцці. Я адчуваю пачуцці цёплыя да тых людзей, якія вакол мяне былі, асабліва да інтэрнату, якія здарыліся праз ліцэй. Вось. Можа, таму мяне гэтыя навіны не так, не так моцна патурбавалі, як другіх людзей. Больш за тое, там сярод выдатных ліцэістаў ёсць выдатныя лайналакі, мы ж ведаем. Да, І ў судах сядзяць. Нават Да. моя, ну, не аднакласніца, але за мной навучалася дзяўчына, зараз судзіць усіх беларусаў. Таму А ты раскажы, калі ласка, бо не ўсе нават беларусы ведаюць, чаму вот такія людзі, як ты, навучаліся толькі 1 год. Раскажы гэта, там усё- чаму так адбылося? гэта ўсё проста. Я навучаўся, я быў адзін з першых, мой клас, маё пакаленне было адно з першых, якія навучаліся па 12-гадовай праграме навучання, а не па класічнай 11-гадовай. І мы правучыліся 10 гадоў, пасля 10 гадоў стала зразумелым, што нулявыя класы не патрэбны, і трэба павяртаць назад 11-гадовую праграму навучання. І адзінае вырашэнне было схлопнуць 11 і 12 клас. Бок я з 10 патрапіў у 11 без 12, і нам трэба было даць праграму 2 класаў хуценька. І таму ў ліцэі мы навучаліся 1 год, а не 2, таму што мы вось схлопнуліся ў 2 гады. І праз гэта яшчэ ў нас потым быў двойное паступленне ва ўніверсітэт, таму што паступалі і мы, якія павінны былі на год больш вучыцца, і тыя, хто да нас 1 год раней навучаўся. А у нас навпаки, у нас був рік, коли випали. Не було майже вступників, бо теж був цей перехід на з 11-річної на 12-річну програму. Шчыра кажучы, у вас гэта, мне падаецца, было больш правільна. Ну, паступаць у двайным наборі было вельмі складана, я так скажу. Ну, да, конкуренція більша. Ну, Так, гэта ж і 1 цікава, год у 2. што было так, бо Лукашэнкаў сын ішоў у школу, і ён пачаў... Ты пра гэта хацеў? Да. Давай ты распавядай. Да, просто тут же рэформа гэтая скончылася літаральна праз пару дзён, калі Коле Лукашенку трэба было ісці ў школу, і Лукашенко пачаў вывучаць пытанне як бацька, я так разумею, і такі, як гэта так, майму сыну прыйдзецца 12 год вучыцца, і ён менавіта гэтую рэформу, якая некалькі гадоў была, ну, людзі па 10 гадоў вучыліся па гэтай праграме, а ён выступіў, і ўлетку ўсё проста перамянілі. І Там хутчэй было, як гэта так, мой сын у нулявым класе будзе навучацца, ён же не нулявік. Ну да, але сэнс у тым, што якраз у гэты год ішлі дзеці ў школу, ягоны сын, вот, і гэта ўсё зарубілася, просто рэформа 12-гадовай школы скончылася там за пару дзён, вот. Блин, ты мне зараз нагадаў, я вось гэтыя такія валюнтарыйскія рашэнні, якія беларуская дзяржава прымала. Вот ты зажыў гэта на ўласным жыцці просто. Ну, а ведаеш, я ж у той момант гэта не асэнсоўваў. У мяне якраз, калі я сканчваў ліцэй, у мяне сястра ў першы клас шла, і у мяне нават у новостной павестцы не было таго, што там нейкі Коль кудысьці ідзе. Мы не пра тое думалі, нам было па 17 гадоў. Да, ну зразумела, вот, але я памятаю, што я такі... Вот. Слухай, я хацеў бы, ну ты цікавы чалавек тым, што вот ты ж пачынаў не з беларускага падкаста і падкасцінга, але ты вельмі вядомы да 2022 года, вельмі вядомы інтэрв'юер з айцішнай сферы на рускай мове. Самый популярный интервьюер. Вот. Расскажи, як было такое.
Да, раскажы, як адбыўся пералом, што ты адчуваў, менавіта ты асабіста адчуваў, калі ты зразумеў: «Не, всё, далей я так не магу, з гэтымі людзьмі я не магу размаўляць, пакуль яны не падзяляюць мае каштоўнасці». І раскажы Ну, пра ты тут свой асабісты выбар, што ты страціў. крыху змешаў мух з кашай. Окей. І у мяне Сергій не просто было... розказує про свій, через питання до тебе розказує про свій досвід. Ну, тут я б мог, конечно, сказаць, што я такі: «О, расейцы, лайналакі, вы мяне не разумееце, буду рабіць для беларусаў», але такога не было. Мгм. У мяне на той момант я працаваў у айцішцы доўгі час, потым нейкі час пачаў рабіць расійскамоўны блог пра айцішку, бо нічога такога не было, і мне там трэба было свае софт-скілзы так званыя падвышаць, і гэта ўсё развілася ў буйны канал. З інтэрв'ю, не толькі з інтэрв'ю, якога мэта была паказваць, што як можна развівацца ў айцішцы, і паказваць, што расійскамоўная айцішка, яна лампавая. У нас насамрэч у айцішцы было такое вельмі шчыльнае кам'юніці. Да 14-го года яно было і з Украінай звязанае, пасля 14-го года украінцы пачалі пакрыху адвальвацца, зразумела, таму што чый Крым, бля, і расейцы не могуць сказаць, што Крым украінскі, і ўсё. І ў 22-м годзе гэта ўсё цалкам пайшло наперекасяк, то бок да 22-го года можна было на гэта ўвагу не звяртаць. І, ну, шчыра кажучы, я не звяртаў, я быў вельмі апалітычны да 20-го года чалавек. Я ўвогуле такі быў тлусны кот айціш, ну, не тлусны кот, але просто чалавек, які любіць праграмаваць і больш нічога не бачыць. Пасля 20-го пачаў крышку глядзець па старанах, там пабыў удзельнікам на выбарах, з'ездзіў некалькі раз да ОМОНа ў госці, потым пратэсты, і ў мяне пачало гэта развівацца, такі ніфіга сабе, што адбываецца. Ну, а у айцішцы быццам-то нічога не было глобальнай, вось гэтай расійскамоўнай. Там хтосьці ўсё рабілі ўсё тое, што было і раней. І потым, калі 22-гі год пачаўся, калі пачалася паўнавартаснае ўторгненне, я на той момант ужо быў буйным чалавекам у блогасферы гэтай айцішнай. Я быў заснавальнікам, напэўна, адзінай самай буйной суполкі з расійскамоўнымі блогерамі. І ў нас там, дарэчы, было шмат і дзяўчын, і хлопцаў з Украіны, таму што, ну, прастора ўсё ж такі адзіная заставалася. То бок пасля 14-го года там па канферэнцыях людзі не ездзілі ў Расію ці ў Украіну, але аўдыторыя была агульная. Яна была не расейская, яна была расійскамоўная. Гэта розныя рэчы. Мгм. І вось пасля пачатку гэтага ўторгнення я на той момант, ну, там такі бэкграунд хуценькі, праз выбары ў Беларусі маей актыўнасці мяне пазбавілі магчымасці жыць у Беларусі. Я адным днём выязджаў апрыканцы 21-го года ў Украіну, пражыў ва Ўкраіне 4 месяцы ў Кіеве і сустрэў вайну прямо у Кіеве на Сакарках. Першыя дні мы там з беларусамі былі. І вось калі вайна пачалася, паўнавартаснае ўторгненне, я маю на ўвазе, я цалкам выпаў з кантэксту стварэння контенту, з працу, ну, бляха, вайна на дварэ, трэба думаць, што рабіць. І вось неяк тыдзень першай вайны я там у розных рэчах, у розных справах быў пагружаны, паглыблены ўвогуле, там, не звязаных з маёй дзейнасцю. І калі я ў выніку апынуўся ў Польшчы, недзе праз тыдзень, я зайшоў у гэтую суполку нашу айцішнікаў-блогераў расійскамоўных і напісаў здаравенны пост, што, маўляў, хлопцы, дзеўкі, мы ж з вами ўсе тут айцішнікі, мы з галавой на плечымах, і мы павінны распавесці на нашай аўдыторыі, што ў міры адбываецца, што так не павінна быць, што не павінна расейцы забіваць украінцаў, што гэта ўсё неправільна, мы ж гэта разумеем. Я напісаў здаравенны пост, у гэтае кам'юніці, нас там 200 чалавек, не 200, 100 з чым-то чалавек было блогераў буйных, ад мільённікаў да невялікіх. Закрепіў гэты пост і зачыніў размовы, каб просто гэты пост павісеў, каб усе яго пабачылі. А сам пайшоў недзе на пустырі і запісаў свой першы відос, які ўвогуле цалкам не датычыўся айцішкі, я там просто 15 хвілін распавядаў, як я выязджаў з Украіны, у якіх абставінах, каб людзі расплюшчылі вочы і пабачылі, што калі са мной такое адбывалася, то з імі таксама можа быць. Я запісаў гэты відос, выклаў, пайшоў паглядзець, што там у чаце, якая рэакцыя, пабачыў, што усім похер. Ну, ніхто нават там у нас была флудзілка, у флудзілцы нават ніхто нічога не напісаў, толькі там з Украіны нашы блогеры таксама выказалі сваё меркаванне публічна, а ўсе расейцы, расійскамоўныя нашыя блогеры, ну, амаль што ўсе, заткнуліся да дупы. Больш за тое, там некаторыя людзі, на якіх я раўняўся,
потому што яны былі моцнымі тэхнарямі, акрамя таго, што яны былі блогерамі. Яны пачалі прям у чаце даказваць, што да не, ДНР, гэта Расія, там расійскія людзі, ну, карацей, цалкам ватнічества включаць. Я ад гэтага проста ашалеў. Я пачаў пытацца, як так атрымалася, што мы з вамі тут 2-3 гады знаёмыя, а вы вось гэтае лайно ўсё не паказвалі. І яны кажуць, так, а не было прычын, каб паказваць, а зараз ёсць. Ну, я тады быў вельмі гарячы хлопец, я проста да дупы іх усіх паслаў, выйшаў з гэтай суполкі і выпісаў усіх гэтых ватнікаў сабе ў спісак, каб больш за мяне, каб ведаць, за што я іх не люблю. І праз гэта, ну, я зразумеў, што мая мэта існавання майго канала, гэтага айцішнага буйнога, яна зруйнавалася. Яна была вакол таго, што расійскамоўная айцішка лампавая, паглядзіце, як у нас крута, прыходзьце, развівайцеся. І тут, ну, а тут ты разумееш, што ў гэтай суполцы вельмі шмат лайналакаў, вельмі шмат дурных, незразумелых мне людзей, ватнікаў. І мне, ну, і ўсё, мая мэта, яна здулася. Тыпу, навошта рабіць канал, калі мяне глядзяць ватнікі. Вось. Ну і вырашэнне было простае на той момант. Я пачаў проста кожны тыдзень бамбіць відосы аб тым, што адбываецца ў Украіне з налётам айцішкі. Ну, тыпу, у меня там быў відос, што будзе з расійскай айцішкай праз вайну. Там з мяне вельмі многа хто рагатаў, што я там нагаварыў нейкія лухты, а зараз пасля праз 2 гады я пераглядаю такі лухты. Што у вас там з Кітаем працуеце, да? Ну, давайте. І, ну, і з усіх з гэтых расійскамоўных блогераў, а мяне асацыявалі тады з расейцам. Я да рэчы, гэтага нават не уяўляў, што людзі не ведалі, што я з Беларусі, мои падпісчыкі. Іх начало падгараць, як это так, расійскі блогер тут нам пра вайну нешта распавядае. І такім чынам, роблячы контент ужо айцішны, але з грамадзянскай пазіцыяй, праўкраінскай, вельмі моцна праўкраінскай, я проста пачаў сваю аўдыторыю адсеиваць, таму што мне было вельмі непрыемна, што мяне глядзяць такія лайналакі. Ну і цягам году аўдыторыя прасеялась, сколькі мне там 60 000 адпісак і 40 000 недзе недабору было. Ну, то бок у канала ёсць хуткасць набору падпісчыкаў, можна прыкладна ацаніць, колькі падпісчыкаў ты страціў. Таму у меня было 300 000 падпісчыкаў на той момант, 100 000 зышлі, і гэта былі самыя выдатныя 100 000 адпісак, таму што я ні пра адну не шкадаваў. Я думаў, як класна, што гэтыя лайна людзі мяне не глядяць. Вось. І з цягам часам мэта канала таксама змянілася. Зараз я для сябе фармулюю, як у міры ёсць людзі, якія размаўляюць па-расійску, і я раблю контент для гэтых людзей, якія ведаюць маю пазіцыю, падзяляюць яе, не саромеюцца яе, і праз гэта яшчэ і ў айцішцы пачынаюць разбірацца, што куды. То бок ватнікі мяне не глядяць. Мне гэта цалкам падабаецца. Што датычыцца беларускай мовы, беларуская мова з'явілася вельмі не адразу. Беларуская мова з'явілася, ну, як вы разумееце, ужо не праз тое, што я адмовіўся размаўляць па-расейску публічна. Ну, гэта было б, па-першае, страчваць такі буйны ресурс, на які ты паклаў там на той момант 5 гадоў, гэта было б вельмі балюча. Па-другое, на той момант ён яшчэ мне прыносіў нейкія грошы, якія, ну, а я ў новай краіне, у Польшчы. У мяне другі пераезд, такі глобальны загад. Таму са стратэгічнай кропкі гледжання канал зачыняць не было магчымасці і не хацелася. Таму я перафармаваў ідэю, але тут у Польшы я зразумеў, што ну, ты згубіў, страціў гэты коннект з аўдыторыяй, і табе не хапае таго, што цябе не глядзяць ватнікі. Ну, тыпу, цябе глядзяць ўсё роўна там 50% расейцы. Колькі ты там беларусаў? Гэтыя расейцы нават не ведаюць, што ты беларус. А ты ў Польшчы. І хто ты такі ў Польшчы? У Беларусі вельмі лёгка адчуваць сябе беларусам. Ты жывеш у Беларусі, ты ў беларускай павестцы, ты там эканамічна дапамагаеш, дзеяннямі сваімі дапамагаеш. Табе не трэба нават размаўляць на беларускай мове, каб адчуваць сябе беларусам Беларусі. А калі ты ў іншай краіне, у цябе паўстае такі маральная крыза. Тыпу, а хто я такі ў гэтай Польшчы? Мяне паляк не можа адрозніць ад украінца ці расейца. Ну, таму што палякі яны ўвогуле не адрозніваюць нашы мовы, шмат хто не адрознівае. Як сябе ідэнтыфікаваць тут? Як сябе ідэнтыфікаваць у прасторы публічнай? Я хачу, каб мяне ведалі як беларуса,
Таму што мне вельмі складана у чужой краіне адчуваць сябе беларусам. І праз гэта нарадзілася ідэя, ну, уже даўно ў мяне насамрэч была ідэя рабіць нешта на беларускай мове, але тут усё склалася. Тут з'явілася моцная падтрымка маральная, што трэба рабіць на беларускай, каб ідэнтыфікацаваць сябе як беларуса, каб паказваць гэты контент таксама сваёй буйной аўдыторыі, каб яны звыкаліся, што я беларус. Ну і каб не губляць беларускасць і беларускую мову. Таму што Беларусі але ты чуеш беларускую мову. У нас мала хто размаўляе, але ўсё ж такі там беларускія назвы на вуліцах, нейкія беларускія тэксты, ўсё гэта ты ў Беларусі бачыш, а тут ты гэтага не бачыш. Таму, каб не страціць сваю беларускасць, сваю культуру, я пачаў паралельна рабіць беларускамоўны падкаст. Ну, ти прав, да. Бо я от коли була в Польщі, в Варшаві, і я чула російську мову, і в мене питання зразу таке: це наші, це ваші, чи це росіяни? Ну, бо ти іноді там відчуваєш, да, оцей акцент там, але іноді, ну, все одно реакція така тривожна, да? Що ти Ну, не знаєш, хто перед тобою. Так, так. Коли ти в Україні чуєш там російську, ну, типа, неприємно, але ти розумієш, що тут русні нема. Ну, або її там мінімальна кількість. А от за кордоном тут вже нюанс. Ну, і теж білоруси мені казали дуже часто, що там їм якісь там радикально налаштовані поляки вічно там кричать «Спірдоляй в Україну». От, тому, да, тут прав, що вони не Ну, розрізняють нас. Першы час оно так і было, ты не ведаў, хто ёсць хто, але зараз я за гэта вельмі Польшчу люблю, таму што калі ты чуеш расійскую мову, то гэта 99% ці украінец, ці беларус, а калі Мгм. гэта будзе той залётны расеец, то ён, ну, 100% будзе з табой на адной хвалі. Гэта не будзе ватнік, таму што ватнік у Польшы не выжыве. Гэта дакладны факт. За гэта я Польшчу люблю, і праз гэта я калі пераязджаю ў Нямецчыну, напрыклад, у мяне вочы проста вылазяць. Я ў мінулым годзе выпадкова трапіў на парад камуністаў, я просто ахіреў, што гэта адбываецца. Окей, от ти айтішник, значить, навіщо тобі як айтішнику білоруська мова? Ну, крім твого подкасту. Взагалі є сенс от, там, молодшому поколінню, якомусь там зараз, хто там, я не знаю, в школі навчається, чи буде її там закінчувати, вступати, і хоче йти в айтішку. Навіщо їм білоруська мова? Робоча мова англійська, майже всі білоруси розуміють російську, живуть, наприклад, ці діти там не в Білорусі, а там в якихось інших країнах. Ну, умовно, там живеш в Польщі, говориш по-польську, потім там російською з батьками, англійська робоча. Є взагалі сенс вивчати білоруську мову? От як би ти пояснив їм? Такіх людзей шмат, такія людзі ёсць сярод маіх знаёмых, якія пераехалі, просто усталёўваюць сваё жыццё, і ім, ну, не тое, каб вельмі трэба там размаўляць па-беларуску, напрыклад. Але ў гэтым ёсць не заўсёды відавочныя плюсы. Ну, для мяне самы велізарны плюс — это тое, што я вельмі асацыюю сябе з беларускай зямлёй, менавіта там з Ракаўшчынай, і я захоўваю ў сабе беларускасць праз гэта. Праз мову ты шмат захоўваеш у сябе сваю культуру. Калі ў чалавека няма такой прагны захаваць сваю культуру, ён прыехаў асіміляваць, то яму складана растлумачыць, якія могуць быць плюсы. Я тут звычайна кажу, што, ну, калі ты ведаеш беларускую, то ты ўжо па змаўчанні білінгвал, хто б там што не казаў, але расейская плюс беларуская вельмі добра дае табе вельмі добрыя магчымасці ў сэнсе таго, што ты разумееш украінскую аўтаматычна на 98-99%. Я калі ў Кіеве жыў, я пайшоў у кінотэатр паглядзець кіно, гэта была «Людына-павук». У мяне слеза пайшла, таму што я сядзеў такі, халера, я першы раз чую беларускую мову ў кіно. Настолькі падобная мне падалася украінская да беларускай. Ты адразу разумееш некалькі моваў. Як мінімум украінскую, а калі крышачку там падвучыцца, то і польская вельмі добра кладзецца на беларускую. І нават чэшская мова крышачку, але кладзецца. Таму з беларускай плюс расійскай для цябе адчыняецца шмат новых моваў. У працы гэта выкарыстоўваць не атрымаецца, канешне, таму што так, у нас у асноўным ангельская мова. Але, ну, вось я ў працы працую шмат з украінцамі. У мяне ёсць у камандзе украінцы, нашы мітынгі адбываюцца на беларуска-украінскай. І мы кайфуем. Супер. Амінь, алілуя, тач. Можемо закінчувати цей подкаст.
Добре сказав сказав, все, що я нема чого хотіла, щоб- добрати. Да. Все, що я хотіла, щоб ти сказав, ти сказав. Вось ёсць яшчэ адзін факт такі невідавочны, але ну гэта таксама пра захаванне культуры. Але хтосьці можа просто сказаць, а навошта мне ведаць там беларускую, каб беларускую культуру вывучаць, ёсць шмат там кніжак, ёсць шмат усяго на расійскай. Ёсць, але там пісьменнікаў беларускіх, каб зразумець цалкам, ты будзеш чытаць па-беларуску. Калі ты захочаш зразумець беларускую культуру лепш, табе патрэбна будзе беларуская мова. Ну, вось. Падтрымайце, калі ласка, нас на Buy Me Coffee. Гэта дапаможа нам палепшыць якасць і выйсці на новыя фарматы і вышыню кантэнта стварэння.